Вас вітає інформаційна служба телеканалу МКТБ. У ефірі новини «Час місцевий». В студії працює Сергій Пахомов і головне сьогодні. Майстри Молодеченського краю радімі. У городі відбулося традиційне свято, на якому ушановували передовиків галин народної господарки і соціальної сфери. Человек света и свет человека. Удел у районной конференции приняла надзвычайный полномочный посол Индии у Беларуси Сангита Бахадур. Болельщиков порадовали голами. У чемпионате Беларуси у классе команд экстралиги у домашних стенах хоккеисты «Динамо» Молодечно сустрели гостей из Лиды. Майстри Молодеченського краю радімі. У городі відбулося традиційне свято, на якому ушановували передовиків галин народної господарки і соціальної сфери. На урочистості побувала і наша здимочна група. На выставе молодеченских предпринимств у фойе Палаца культуры гости могли не только побачить, але и продегустировать новые и традиционные виды продукции. Место знайшлося всім. У тым, што зямля заўсёды аддзячыць чалавека працы шчодрым хлебным караваем, сумненняў няма ні ў кого. А аздобіць ураджай заўсёды можна народнай песняй, дэкаратыўна-прыкладнымі вырабамі, светлымі фарбамі дзіцячай творчасці. І як бы не складвалася жыццё, але мінулы год ён ужо ўвайшоў у летапіс раёна з працоўнымі перамогамі нашых землякоў на самых разных участках работы. Наш район входит в пятерку валообразующих районов области. В 2018 году ситуация оставалась стабильной. Были достигнуты определенные результаты. Стабилизировалась обстановка на рынке труда. Удалось снизить уровень безработицы с 0,9% до 0,3%. Темп роста производства промышленной продукции в фактических ценах увеличился на 10,5% к уровню 2017 года и составил 831 миллион рублей. На экспорт поставлена продукция на сумму свыше 260 миллионов долларов США или на 33% выше уровня 2017 года. Пік урачыстасці мерапрыемства – падвядзенне вынікаў года. Гэта не толькі даніна добрай традыцыі, але і прызнанне заслуг і цэлых калектываў і асобных працаўнікоў. Прозвішчы лепшых па прафесіі занесены на раённую дошку гонару. Вядучыя пад апладысменты прысутных зачыталі прывітальныя адрасы ад дэпутатаў Палаты прадстаўнікоў Нацыянальнага сходу Рэспублікі Беларусь Івана Маркевіча і Людмілы Кананович. Нашы лаўрэаты вырошчваюць хлеб і вучаць дзяцей, стаят на ахове правапарадку і здароўя нашых землякоў, будуюць дамы і асвойваюць новыя віды прадукцыі, не пакінуць сам-насам з праблемамі пажылых людзей і дадуць добрую пуцёўку ў жыццё маладым. Кожнаму калектыву ёсць чым ганарыцца. Очень приятно, что многие воспитанники нашего учреждения в дальнейшем связывают свою жизнь с культурой, с искусством. На сегодняшний день мы очень гордимся выпускником нашего учреждения, выпускником образцовой студии эстрадного пения «Браво». Гордимся очень Марком Войтко, который в очередной раз прошел финал Евровидения. Мы желаем ему успехов и победы в финале. У нас в школе сейчас занимается 287 человек, ребят, которые занимаются борьбой и боксом. Но, во-первых, это, конечно, отвлекает детей от улицы, прививает им дисциплину, трудоспособность их. То есть на тренировках они должны учиться работать, чтобы достичь каких-то результатов. Таксама ганаровымі граматамі і падзячнымі пісьмамі абласнога і раённага выканаўчых камітэтаў, дэпутацкага корпусу, прафсаюзаў адзначаны работнікі розных галін народна-гаспадарчага комплексу за добрасумленную працу і актыўны ўдзел у грамадскім жыцці рэгіёна. А ў намінацыі «Бацькоўская гордасць» ушаноўвалі тую працу, якая не ведае сабе роўных у пабудове будучыні. Гэта праца бацькоў, патрабуючая каласальных духоўных і фізічных сіл, праца, ад якой залежыць, якім чалавек вырасце, якое выхаванне атрымае, і якія таленты знойдзе і адкрые ў сябе. Вядучыя запрасілі на сцэну бацькоў тых, хто з'яўляецца іх гордасцю і гордасцю нашага краю. Наверное, это взаимосвязанные процессы, когда стремишься сам быть лучшим и пытаешься организовать людей вокруг себя. В этом плане мне повезло. Мой коллектив помогает быть людям здоровыми, помогать обрести целостность, разбираться в трудных жизненных ситуациях, сохранять здоровье. Мы благодарны, что признали нас лучшим коллективом организации здравоохранения Молодеченского района.
В этом плане мне очень приятно, вдвойне приятно, что мой сын равняется, наверное, на меня, и он тоже стремится быть лучшим. И вот его победа – это достижение мое тоже. Он признан лучшим учеником Минской области 2018 года. Шмат прыемных слоў у свой адрас пачулі ўдзельнікі ўрачыстасці ад гасцей, дэлегацый з гарадоў пабрацімаў Польшы і раёнаў суседзяў. Дружнымі апладысментамі падтрымалі пажаданне аб высокіх зарплатах у бягучым годзе, новых поспехах і супрацоўніцтве. Свята, які належыць, завяршылася на мажорнай ноце. Артысты падрыхтавалі і падаравалі гледачам яркую канцэртную праграму. А сам дзень услаўлення чалавека працы застанецца ў памяці многіх гасцей і стане натхненнем на новыя здзяйсненні у наступіўшым годзе. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТВ. У імя дружбы і добра не так давно Беларускі фонд міру адзначыў сваё 55-годдзе. На ўрачыстым сходзе ў Мінску адзначаўся важкі ўклад арганізацыі ў стваральнае жыццё краіны. Шмат карысных спраў і на рахунку маладзечанскага аддзялення фонду міру. Гэтымі днямі мы даведаліся, што яго старшыня Святлана Чижикова стала намінантам абласнога конкурсу «Жанчына года Беларусі» па лініі Рэспубліканскага саюза жанчын у намінацыі «Актыўная жыццёвая пазіцыя». Тэму працягне наш карэспандэнт. Умацаванне міру і ўзаемаразумення паміж людзьмі і народамі, дабрачыннасць, прапаганда духоўных каштоўнасцяў нашых продкаў, пераадоленне сацыяльнай раз'яднанасці людзей – гэта далёка не поўны пералік таго, чым займаюцца актывісты маладзечанскага аддзялення фонду міру. Практычна ўсе сацыяльна значымыя мерапрыемствы ў горадзе і раёне не абыходзяцца без удзелу Святланы Чижикавай і яе памочнікаў. Зусім нядаўна распачата чарговая акцыя па падтрымцы і дапамозе удзельнікам і ветэранам Вялікай Айчыннай войны. Любая страница памяти Великой Отечественной войны – это память поколений. Память – это корни нации. Нации тех людей, которые благодарны этим ветеранам Великой Отечественной войны, которые принесли мир в наши семьи, в наши дома. Именно положа на алтарь победы или жизни, или свое здоровье и свою судьбу. Сваю дзейнасць маладзечанская раённая арганізацыя Беларускага фонду міру ажыццяўляе па розных праграмах. Адна з іх з сімвалічнай назвай «Свет праз культуру», напрыклад, падтрымлівае таленавітую моладзь, дапамагае ўдзельнічаць у розных нацыянальных фестывалях. Дзякуючы накірунку народнай дыпламатыі умацоўваецца дружба паміж народамі розных краін. Асаблівая ўвага фонду міру асаблівым людзям, тым, хто мае з дзяцінства праблемы са здароўем, дзецям, сіротам, шматдзетным сем'ям. Зноў жа па ініцыятыве старшыні мясцовай арганізацыі Святланы Чижикавай і падтрымцы нераўнадушных маладзечанцаў для хворых дзяцей закуплялася патрэбная адукацыйная і медыцынская апаратура, спартыўны інвентар, папаўняліся бібліятэчкі. Да таго ж, такія мерапрыемствы маюць выхаваўчы эфект і для сучасных школьнікаў нашмат большы, чым проста размовы пра гуманізм і дабрыню на звычайных класных гадзінах. Дзеці і падлеткі з розных школ становяцца валанцёрамі і наведваюць сваіх хворых равеснікаў з канцэртамі і майстар-класамі на працягу ўсяго навучальнага года. Исповедуем идеалы гуманизма, добра и милосердия. И вот сегодня адрес, куда мы приехали с хорошей почетной миссией, это Родошковический дом-интернат. Наш подарок – это большой диван, удобный, мягкий. И этот подарок был определен не случайно. Можно было разделить на всех детей и купить какие-то небольшие сувениры, подарки к 1 сентября, как мы первоначально планировали. Но потом все единодушно приняли решение подарить именно большой диван, для того, чтобы этот дом, где согреваются сердца, был еще светлее, теплее и добрее по ощущениям. И если это нам удалось, то мы будем счастливы. А кожны новы дзень прыносіць новыя ідэі, новыя просьбы ад тых, каму патрэбна дапамога. І яна абавязкова прыйдзе ў асобе Святланы Чижикавай і яе аднадумцаў-памочнікаў. Таму што мір – гэта не толькі адсутнасць вайны, спакой у сем'ях, у душах людзей, згуртаванасць грамадства на добрыя справы. Менавіта з гэтых спраў, як з маленькіх цаглінак, і складваецца трывалы падмурак духоўнай ідэалогіі любой краіны. Алла Маркелова, Алексей Андреевский, МКТВ. Чалавек света і свет чалавека. Удзел у раённай канферэнцыі прыняла надзвычайны паўнамоцны пасол Індыі ў Беларусі Сангіта Бахадур. Далей падрабязней.
Адукацыя павінна дапамагчы нацыі развіць свае індывідуальныя магчымасці. Так лічыў Махатма Ганди, філосаф, палітычны дзеяч, таленавіты педагог. Са дня нараджэння знакамітага індыйца споўнілася 150 гадоў, а яго словы не губляюць сваёй актуальнасці і сёння. Дзве культуры, індыйская і беларуская, сустрэліся ў сценах сярэдняй школы нумар 14, каб паразважаць аб каштоўнасці міру і праблемах насілля. Менавіта такім аспектам філасофіі прысвяціў сваё жыццё Махатма Ганди. Для нас очень важно, чтобы вот его идеи, его наследие, в данном случае педагогическое наследие, дошло до региональной школы, до региона. Ну вот Молодечная, здесь имеется 14-я школа, была когда-то открыта нашим президентом. Он сделал хорошее напутствие, это основа государственности. А в современном мире основа государственности является основой мира во всем мире. В нашей школе работает школьная академия управления, и в рамках сотрудничества с академией управления, в рамках международного сотрудничества мы пригласили чрезвычайного и полномочного посла Индии в Республике Беларусь Сангиту Бахадур. И мы очень признательны ей за то, что она почтила нас своим визитом, согласилась принять участие в этой конференции. Для нас это очень важно. Нягледзячы на тое, што Ганди нарадзіўся ў Індыі, яго філасофія папулярна і актуальна для любой краіны, і асабліва для маладога пакалення. Сёння яно сведак парушэння экалогіі, шматлікіх праблем, што тычацца міру. Адказваць за свае ўчынкі, быць цярпялівым і пазбегнуць агрэсіі. Такім няпростым дзеяннем вучыць філасофія Махатма. Сейчас мы живем в мире, в котором полно насилия, нетерпимости друг к другу. И дети это все видят и впитывают в себя. В то время как философия Ганди основывалась именно на ненасилии. Например, даже вот с британскими, скажем, захватчиками он боролся с ненасилием. И такая философия, она обезоруживает твоего противника. И для молодых поколений это важно изучить эту философию, принять ее в себе, для сохранения мира во всем мире. Трэба адзначыць, што да прыезда надзвычайнага і паўнамоцнага пасла рыхтаваліся не толькі педагогі, а таксама і навучэнцы школы. Актыўныя вучні арганізавалі выставу малюнкаў «Індыя вачыма дзяцей Беларусі». Каля 100 работ былі прадстаўлены ў школьным фае. Сангіта Бахадур адзначыла, што дзеці надзвычай таленавітыя і ў хуткім часе работы з Молодечна адправяцца на выставу ў посольства Індыі. Я здесь увидела прекрасные работы учеников, и я действительно очень тронута, какие талантливые дети здесь учатся. Как только я узнала то, что в школе был организован конкурс эссе на тему Махатмы Ганди, я очень была удивлена, рада, и, конечно же, почему не поехать. Школьнікі па-сапраўднаму зацікавіліся вядомым індыйцам. Аб гэтым сведчыць колькасць удзельнікаў творчага конкурсу эссе аб Махатма Ганди. Каля 40 работ былі напісаны на беларускай, рускай і англійскай мовах. Лепшыя прачыталі асабіста для паўнамоцнага пасла. Кожны чалавек нараджаецца са сваімі здольнасцямі, якія павінны раскрыцца з дапамогай выхавання. Так лічыў індыец. І з гэтымі словамі на прыкладзе 14-й школы горада Молодечна цяжка не пагадзіцца. Алеся Ушакова, Алексей Андреевский, МКТБ. У новым будынку гандлёвага цэнтра «Спадарожнік» адбыўся заключны этап рэспубліканскай акцыі «Бяспека ў кожны дом». Жыхароў і гасцей горада чакалі гульнявыя і навучальныя пляцоўкі, арганізаваныя Маладзечанскім аддзелам па надзвычайных сітуацыях і іх памочнікамі. І малышам, і дарослым выратавальнікі прапанавалі прайсці 5 крокаў выратавання. Многія з прысутных прынялі ўдзел у гульні «Дзе логіка?». Валанцёры Чырвонага крыжа і навучэнцы медкаледжа расказвалі і паказвалі ўсім, як патрэбна аказваць даўрачэбную дапамогу. Карысталася папулярнасцю і пляцоўка газавай службы. Юныя выратавальнікі выконвалі хіты бяспекі, вершы уласнага сачынення і зачытвалі лайфхакі па бяспецы. А для мужчын самымі займальнымі конкурсамі стала апрананне крагаў і устаноўка аўтаномнага пажарнага апавяшчальніка. З 4 сакавіка пачынаецца масленічны тыдзень. Масленіца – адно з самых старажытных славянскіх святаў. Фіксіраванай даты яно ніколі не мела. Святкаванне пачыналася за 8 тыдняў да Вялікадня. Назва свята не выпадковая. У гэты перыяд на стале абавязкова былі малочныя прадукты, а вось мяса строга забаронена.
Таму тыдзень атрымаў яшчэ адну назву – мясапусны. У царкоўным календары масленіца адзначана як сырны тыдзень. Беларусы хадзілі адзін да аднаго ў госці, частаваліся блінамі, спявалі абрадавыя песні, танчылі. У розных рэгіёнах Беларусі масленіцу азначалі па-свойму, але кожны дзень тыдня ўсюды быў асаблівым. У панядзелак ладзілі пудзіла масленіцу. Яго рабілі са старой саломы, старога адзення і пасля ў нядзелю спальвалі. У аўторак адбываліся зайгрышы. Маладыя людзі з раніцы каталіся з горак, запрашалі сябровак, разам яны маглі спяваць і танчыць. У сераду адбываліся ласункі, калі зяць хадзіў да цёшчы на бліны. У чацверг самая шырокая масленіца набывала свае абароты і пачынаўся разгул. Шырокі чацверг, падчас якога каталіся на конях, адбываліся разнастайныя спаборніцтвы, спяваліся народныя песні. Пятніца – гэта цёшчыны вячоркі. У гэты дзень ужо цёшча ішла да свайго зяця, каб той прадэманстраваў усю сваю любоў і мог пачаставаць яе блінамі. У суботу адбываліся залоўкі на вечары. Ужо замужняя жанчына запрашала да сябе сябровак, запрашала да сябе залоўку сястру брата і таксама частавала сваім сталом. А ў нядзелю адбывалася даравальная нядзеля, калі ўсе прасілі адзін у аднаго прабачэння у сваіх сваякоў, сяброў і нават у незнаёмых людзей. І самае галоўнае, спальвалі пудзіла масленіцы. Тым самым спальвалі зіму, пераходзілі да вясны. Балельшчыкаў парадавалі галамі. З лікам 5-3 завяршылі ў дамашніх сценах у суботу гульню хакеісты «Дынама Маладзечна» у чэмпіянаце Беларусі ў класе каманд экстралігі супраць гасцей з Ліды. Падапечная Юрыя Файкова на гэты раз свайго трэнера не падвялі. Ва ўсіх трох перыядах зубры прымушалі варатара сапернікаў даставаць шайбы з варот. Прычым адзін гол беласінія забілі, гуляючы ў меншасці. Балельшчыкаў на трыбунах было зусім няшмат, а чарговы матч «Дынама Маладзечна» правядзе ў лядовым палацы нашага горада сёння, 4 сакавіка. Сапернікам зуброў стане хакейны клуб «Юнацтва» з Мінска. Далей аб надвор'і, усяго добрага і да сустрэчы.